Прывітанне сябры, у жывым эфіры Белсату перадача «Двубой». З вами ведоўца Віталь Цыганкоў. «Двубой» – гэта дыскусія, спрэчка, аргументы, эмоцыі, удзельнікі праграмы людзі, якія маюць часам розныя погляды і падыходы да нейкай важнай праблемы. Тэма сённяшняга «Двубоя» – хто перамагае ў інфармацыйнай вайне, каму давяраюць беларусы, незалежнай прэсе альбо дзяржаўным прапагандыстам. Удзельнікі сённяшняй праграмы медыаэкспертка Ірына Сідорская. Прывітанне. Прывітанне. І журналіст і рэдактар эфіру Еўрарадыё Зміцер Лукашук. Добрый дзень. Прывітанне. Коратка погляды сённяшніх апанентаў прадставім так. Прапаганда кшталту азаронка, мукавозчыка, пуставога ды іншых пустых месцаў, гледзячы журналістыкі і эфектыўнасці, нічога сябе не ўяўляе, нікому не цікавая, ды скіраваная аднаму адмысловаму гледачу. Ёсць іншыя прапагандысты, якія працуюць больш тонка, іх прадукт часам знаходзіць спажыўца. Але незалежныя СМІ перамагаюць у гэтым супрацьстаянні, хоць і ёсць праблемы і перашкоды ў выглядзе расійскіх СМІ. Так лічыць Зміцер Лукашук. Перамагае то адзін бок, то другі. Незалежныя СМІ робяць вельмі шмат, але і прапаганда не дрэмле. Недаацэньваць яе ўплыў было б неправільна, заяўляе Ірына Сідорская. Што ж, погляды трошкі іншыя, але перад пачаткам дыскусіі паглядзім сюжэт Віталя Бабіна, які прадставіць тэму сённяшняга «Двубою». С нами батька! Служим президенту и отечеству! Вядуць вайну з беларусамі і міжнароднай супольнасцю, а працуюць айчынныя прапагандысты паводле метадычак, высветліла ініцыятыва «Белпол». Адзін з такіх дакументаў падрыхтаваў Менскі аблвыканкам супольна з медыахолдынгам «Менская правда». В самой же методичке пропагандистов расписаны алгоритмы действий по реагированию на неудобную для лукашистов информацию. Причем применяемые термины прямо свидетельствуют, что такая деятельность воспринимается сторонниками режима не как журналистика, а как, внимание, информационная операция. Тут і удар на апярэджанне і збіццё тэматыкі на сваю, калі нешта здараецца і выклікае розгалас у незалежных медыях, а яшчэ сярод іншага падключэнне да працы гэтак званых лідараў думак і праўладных блогераў. Приехал я, друзья, на родину! Цветы, деревья, солнце, облака! Все совсем по-другому! Режим работает по алгоритму, который многоуровневый, хотя по большому счету достаточно примитивный в своем конечном исполнении. Все сводится к тому, что самое главное – это оболванить людей достаточно нехитрым способом, чтобы показать неправду, максимально заретушировав при этом правду. Мы живем на своей земле. Это наша земля. Прапаганда рапартуе, давер да дзяржаўных медыяў за апошні час вырас ажно на 14%. Згодна з апытаннем Інстытута сацыялогіі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, амаль 50% апытаных давяраюць дзяржаўным медыям. Недзяржаўным толькі 6,5%. А вось апытанне незалежнага аналітычнага цэнтру Chatham House сярод аўдыторыі недзяржаўных медыяў паказала іншыя вынікі. Гэтак давер да такіх выданняў, як «Зеркало», «Наша Ніва», «Еўрарадыё», «Радыё Свабода» і «Белсэт» складае больш за 70%. Вось тут, мне здаецца, вельмі выдатна бачна, што ў нас якраз такі атрымліваецца пакуль што дасягаць аўдыторыю ўнутры краіны і, безумоўна, інфармаваць пра Беларусь тых, хто з'ехаў. Пры гэтым ва ўмовах блакавання сайтаў, беспрэцэдэнтных рэпрэсіяў супраць незалежных журналістаў, палітычнага і крымінальнага ціску на тых, хто распаўсюджвае незалежную інфармацыю, беларускія незалежныя медыі працягваюць жыць, нягледзячы на складаныя ўмовы існавання за межамі краіны. І калі аўдыторыя незалежных і дзяржаўных медыяў збольшага палярызаваная, ды рэдка перасякаецца, ці не прайграем мы прапагандыстам у сацыяльных сетках? Ніякай канкурэнцыі мы не маем з прапагандай, з дзяржаўнымі медыа. Лічу, што гэта немагчыма, калі чалавек атрымлівае гэтую інфармацыю прапагандысцкую з кожнага уцюга, з кожнага тэлевізара. Безумоўна, людзі шукаюць у інтэрнэце іншую інфармацыю, альтэрнатыву. Мы за Беларусь, мы топим за батьку. Пры гэтым відэа ад дзяржаўнай прапаганды ў соцсетках, кажуць наши эксперты, не вылучаецца асаблівым крэатывам. После 2020 года из Беларуси уехали лучшие, укушенные тапком. У тым жа вышэйзгаданым відэа ад Белполу распавядаецца, што для імітацыі нібыта масавых каментароў у сацыяльных сетках прапагандысты выкарыстоўваюць нават уласныя ботафермы, каб стварыць эфект масавасці тых, хто падтрымлівае дыктатуру ў цэнтры Еўропы. Распавядзіце мне, як жыць. Распавядзіце мне, як жыць.
Распавядзіце мне, як жыць, прапагандысты. Распавядзіце мне, як жыць прапагандысты, гэта словы з бадай самай папулярнай песні з апошняга альбому Лявона Вольскага. І зараз паводле правілаў двубою мы даем па адной хвіліне сённяшнім удзельнікам выказацца па тэме сённяшняй дыскусіі. І, калі ласка, Ірына, ваша хвілінка. Дзякуй. Як даследчыца, я ўпэўнена, што прапаганда, на жаль, уплывае на грамадскае меркаванне і на грамадскія дзеянні. Уплывае яна па-рознаму. Некаторых яна прымушае штосьці зрабіць, альбо наадварот не рабіць. Другіх яна так запужвае, што людзі баяцца хоць што-небудзь сказаць. А трэціх яна дэматывуе змагацца за ўласныя каштоўнасці. Я бы сказала, што прапаганда гэта як вірусная інфекцыя. Вось калі вірусы лётаюць у паветры, то значная колькасць людзей абавязкова захварэе. У розных формах, але захварэе. І, на жаль, некаторыя нават памруць. Так, частка людзей не захварэе, бо ў іх моцны імунітэт і яны выконваюць правілы гігіены. Таму гэтаксама і з прапагандай. Трэба лячыць тых, хто захварэў, але акцэнт трэба рабіць на прафілактыку, гэта значыць на якасныя медыа, на медыапісьменнасць і на інфармацыйную гігіену. Дзякую за вельмі такі палымяны і такі метафарычны выступ. Што ж, Зміцер, чым вы адкажаце в рамках сваёй хвілінкі? Ну, безумоўна, прапаганда гэта такі не аднаўзроўневы ўсё ж такі нейкі працэс. І калі тое браць, што асабліва нахабнае, асабліва напорыстае, гэта вось той узровень, вот іх нам паказалі зараз у гэтым сюжэце, вось гэтая частка прапаганды, якую узначальвае гэта інфа-Чикатило Азаронак, который уплыва ад гэтай прапаганды, ад такой, ад яго, ад гладкай з яе гэтымі інтэрв'ю прымусовымі, якія яна бярэ у былых палітвязняў пад прымусам, прымушаючы іх плакаць. Гэта чалавека не можа схіліць да нейкай там таго, каб ён стаў аматарам, прыхільнікам рэжыма, прыслухаўся да прапаганды, таму што яны могуць прынесці, апліваўшы экран і пералічыўшы нейкі, я не ведаю, там нейкія, дзе яны знаходзяць гэтыя слоўнікі са словамі абразаў выключна і нейкага турэмнага сленгу, ну, гэта выклікае не толькі агіду. Гэта не можа ніякім чынам людзей на нешта схіліць. Іншая справа, ёсць прапаганда больш тонкая, такіх прапагандыстаў не шмат, адзінкі, але сапраўды такімі ціпа расследаваннямі, супрацамі з КДБ яны могуць паўплываць. Дзякуй, Зміцер, яшчэ у нас будзе шмат часу. Што ж, пазіцыі высветлены. Мне здаецца, што варта было б нам сёння даведацца ці выказаць свае думкі наконт таго, вось вы добра параўналі з вірусам, але ці ёсць такая думка, што людзі, якія падпадаюць пад уплыў прапаганды, гэта яны ўжо як бы сваёй сутнасці, сваіх нейкіх падыходах да жыцця гатовыя трапіць пад уплыў прапаганды. В любой краіне маецца на ўвазе, што прапаганда не мяняе людзей, а просто людзі ўжо такія, она просто ім дае пацвярджэнне сваіх поглядаў на жыццё. Ну, там, напрыклад, все крадуць, там, ведаеце, гэта пачынаецца, можа быць, з дзяцінства, з маладосці, выхоўваецца ў сям'і, а потым пераносіцца на палітыкаў. Все дзейнічаюць дзеля сваіх інтарэсаў, няма ніякіх сумленных людзей, няма ніякіх добрых матываў. Вось такія людзі, яны ахвяры прапаганды, ці яны ўжо просто такія ёсць па жыцці? Я думаю, што так, прапаганда выкарыстоўвае тое, што ўжо ёсць у людзей. Безумоўна, яна сама нічога новага прыдумаць не можа. Гэта не творчая дзейнасць, гэта такая вось маніпуляцыйная дзейнасць, нічога яна не стварае. І так, ёсць шмат людзей, якія на самой справе схільныя вось да такіх кампрамісаў, да такога прыняцця свету, што ну мы, можа, не самыя лепшыя, але вакол нас, паглядзіце, яшчэ горш. Вось яны таксама так робяць. А чаму нам тады нельга? Так, такія людзі ёсць, і прапаганда гэта ўжывае. Але, напэўна, нашая задача як людзей, ну, супрацьстаяць прапаганды,
прапагандзе, не згаджацца на тое, каб яна нас трымала за нейкіх недалёкіх людзей, для якіх не важны прынцыпы, не важны каштоўнасці. А вось мы жывем толькі нейкімі такімі вось інстынктамі і такім разуменнем, што вось як бы мне ўрваць і як бы ў мяне было толькі ўсё добра. Зміцер, вот вы сказали, што ёсць больш удалы, можа патлумачыць сваю думку, хто па-вашаму, можа без прозвішча, а вот тыпы прапаганды, якія па-вашаму дзейнічаюць больш тонка і якія маюць нейкі поспех там ці нейкую эфектыўнасць. Это хто? Той же самы, да прыкладу, тур, які працуе больш тонка пры падачы матэрыялу са спецслужбаў, з КДБ, яны падаюць нібыта расследаванне, а людзям, калі гэта падаецца як расследаванне, як з доказамі, вот паглядзіце, я сабе замовіў пашпарт Новай Беларусі, вот я вам яго пакажу, мы все ведаем, што гэты пашпарт Новай Беларусі яму надрукаваў на прынтары каляровым таварыш маёр у суседнім пакоі. Але калі глядзіць чалавек без крытычнага мыслення на экран, дзе вот все так пададзена, пакрокава, як яны гэта рабілі, пачынаюць з'яўляцца думкі, а можа быць і праўда. Але такіх прадуманых людзей насамрэч не шмат. Вось мы бачылі ў гэтым сюжэце Віталя, дзе ўсе спрабуюць менавіта вось гэта нахабства, вот гэты лукашэнкаўскі стыль выкарыстоўваць у сваіх прасоўваннях. Лукашэнкаўскі стыль ужо не працуе. Ён, можа, працаваў там у 90-х годах, гэта падабалася людзям. Зараз гэта ўжо не тое. Дзякую, другім туры. Працягнем нашу дыскусію. Ірына Сідорская і Зміцер Лукашук. Сёння мы в двубоі абмяркоўваем прапаганду, і мне цікава, што вось некаторыя беларускія, скажем, такія структуры, якія вывучаюць прапаганду, робяць выснову, што она існуе як бы двух відаў. Вось гэты самы азаронак, найбольш вядомы, ён як бы для змагароў іх палохаць. А вот для сярэдняга, скажем, спажыўца, для его іншы месседж, там все спокойно, зноў у нас там аруць там трактары, продаются там наши все молочка в Россию за мяжу, чарговы візит кагосьці да нас, нашага да кагосьці. Вось ці сапраўды існуюць такія два падыходы? Так, я з гэтым цалкам згодная. Я думаю, што вось такія як азаронак, як мукавозчык, як гладкая, іх галоўная мэтавая аўдыторыя гэта мы з вами. Гэта вось тыя сапраўдныя трапляюць, я іх не гляджу. Гэта тыя сапраўдныя змагары, якіх... Іх, дарэчы, глядзіць толькі Кныровіч. Ён сам гэта прызнаўся. Даследчыкі прапаганды, на жаль, таксама гэта глядзяць. Вам па працы паложана, а Кныровіч, можа быць, чалавека слабасці свае ёсць. Кожнага свае. Яму таксама цікава, і ён кажа, што заходжу, я адзін глядач, там, скажем, на размове гладкай с этим вот, як это, расійскі, таксама прапагандыст, такі зараз у Лукашэнкі падчас усенароднага сходу браў інтэрв'ю. Вот, один глядач был. Один глядач, вот Прабачце, мы вас прыпынілі, Ірына, да. Ну, вось яны гавораць менавіта з такімі сапраўднымі змагарамі, і іх задача нас дэматываваць. Паказаць, што вось яны такія моцныя, вось тое, што яны вось і такія словы выкарыстоўваюць, і такія ў іх эмоцыі. Быццам вось усё, значыць, належыць ім, што перамога толькі за імі і нічога, значыць, ужо не вернецца. І вось, значыць, паказаць, што, тое, што мы робім, гэта як бы не мае будучыні. Такие нават слова мне пришла в думку, такая думка, что вот я говорю то, что в принципе-то паводле беларускага там кодекса могуць за гэта пасадзіць, фактычна матныя словы, а мне дазволена все, кажа азарёнак сваім як бы таким выглядам. І значыць, што вось я такі моцны, а я ж прадстаўляю, значыць, вось той правільны бок, моцны бок, а як быццам усе хочуць быць моцнымі. Таму тое, што робіць азаронак, гэта, канешне, не для звычайнай аўдыторыі. Можа, хтосьці паглядзіць 5 хвілін, бо у цырк хадзіць не трэба, грошы не трэба на білеты. Але нармальны чалавек гэта на самой справе глядзець не можа. Гэта нейкі нонсенс, абсурд, гэта нейкі вось такі блазан, які тут не разумееш, плакаць ці смяяцца. А для звычайных людзей так згодная прапаганда паказвае, як добра жыць у Беларусі, як там усё працуе правільна, як дзяржава клапоціцца
клапоціцца пра жыхароў, як ну наогул вось мірнае неба, сонца свеціць і вось welcome to Беларусь. Іншая справа, што і гэта было яшчэ і раней, і зараз таксама вот мне пішуць, памятаеце гэтыя словы пра тое, што я хочу жыць у той Беларусі, што нам паказваюць у тэлевізары. То есть там людзі таксама ўсё разумелі і раней, і разумеюць цяпер, што няма той Беларусі, якія паказваюць у лукашэнкаўскім тэлевізары. Не, можа яна ёсць для пэўнай там колькасці асобых людзей, але не для ўсіх беларусаў. З аднаго боку гэта так, а з іншага вось мы зараз тут і мы ведаем, што Беларусь суагрэсар, а ім паказваюць, што Беларусь гэта міратворац, гэта выспа міра і спакою, гэта адзінае месца на зямлі, дзе ўсё добра, і вось Беларусь хоча, каб усюды быў мір. Ну, канешне, лепей жыць у той Беларусі, якая міратворац, а наконт не агрэсар ці суагрэсар. суагрэсар, тут ёсць як бы падставы і на такое меркаванне людзям пагадзіцца, бо беларускія войскі не вступілі ў вайну, ну, прадставілі там тэрыторыю. Гэта дастаткова так юрыдычна складана чалавеку прызнаць, што Беларусь агрэсар, калі дэ-факта сапраўды мір і вайны няма, і беларусы не ўдзельнічаюць. Ну, вось пра гэта прапаганда і кажа, і зразумела, нам хочацца жыць у добрай Беларусі і разумець, што мы добрыя, што мы хорошыя, што мы ніякі не суагрэсар, што мы хочам міра. В гэтым сэнсе... І тут вот я б хацеў азначыць, што вот тое, што я напісаў у сябе пра уплыў на ўсю гэтую сітуацыю расійскіх медыа, прапагандысцкіх. Скажам, тая ж самая беларуская прапаганда, яна не асабліва закранае тэму вайны ва ўкраіне апошнім часам. Але тым не менш, расійскае тэлебачанне гэта пастаянную тэму педаліруе, расказвае там пра гэтых бандэраўцаў, пра вызваленне, пра рускі мір, як яны там нацыстаў, фашыстаў, вот можам паўтарыць, і ўсё астатняе людзі гэта глядзяць. Таму што як раней было, так і цяпер у людзей на першай кнопцы ў тэлевізары, на жаль, НТВ, РТР, ОРТ, там вот это ўсё, і яны ўсё гэта глядзяць. І таму гэта гібридныя каналы, зараз яны такі беларуска-расійскія. Да, але вось гэта, менавіта калі мы бярем частку вайны, раз просто закранулі, мне просто даходзяць, ну, как бы размовы з людзьмі, якія у пачатку 22-го года, як толькі пачалася агрэсія, былі ўсе вот менавіта так, што гэта немагчыма, гэта нельга так, гэта, ну, жах просто. А зараз яны кажуць: слухай, мы тут подумали, а может быть, все-таки не все так однозначно, может быть, там что-то. Ведаеце, может, это просто психологичное прыстасаванне да жыцця, да рэальнасці, калі ты с этим не згодны, ты разумееш, что это небяспечны. Человек пачынае, так, во всяком разе, в России многие себе паводзяць, ну и в Беларуси, калі ведаюць, что за украинский стежок могуць просто посадить, то ясно, что будешь говорить, что неоднозначно. Тут ёсць яшчэ такі момант, што вось прапаганда, канешне, вайну яна не смогла беларусам прадаць. Як беларусы былі ўсё жыццё супраць вайны, так гэта і ёсць. Але прапаганда смогла прадаць ідэю, што гэта не вайна Расіі супраць Украіны, а што гэта вайна Расіі супраць калектыўнага захаду, які такі агрэсіўны і хоча разарваць Беларусь у тым ліку, і вось як быццам таму трэба Расію падтрымліваць. Але самі беларусы, канешне, не хочуць ні ў якай вайне удзельнічаць, і вось гэта прапаганда пыталася прадаць, але не змагла і адмовілася нават ад гэтай думкі. Я, дарэчы, вось згодны з Віталём, што гэта можа быць такое спроба апраўдаць сябе у тым ліку, таму што усе выдатна разумеюць на пэўных прадпрыемствах, што якія раней наладан дыхалі, што зараз яны маюць працу і маюць недрэнныя заробкі, таму што яны працуюць на расійскую армію. А што расійская армія робіць ва ўкраіне? Зразумела, з гэтай вот прадукцыі, якую яны, беларусы, вырабляюць. І таму как-то вот такая пазіцыя тады ўзнікае. А нас-то за што? А мы тут пры чым? Не ўсё так адназначна. Каб сябе апраўдаць у пэўнай ступені. Давайте паслухаем яшчэ адно меркаванне пра тыя самыя метадычкі, пра якія гаварылася ў нашым сюжэце, які мы абмяркоўваем. Можа напісаць колькі заўгодна гэтых метадычак, але ці дае гэта рэальны эфект. Вот сваім меркаваннем з намі падзяліўся старэйшы аналітык медыа IQ Паўлюк Быковскі. Калі б яны працавалі па метадычцы, то мы бы, можа быць, нешта і не заўважылі. Бо яна напісана разумна, але яны не выконваюць тое, што сказана ў метадычцы. Ну, ці прынамсі не робяць это рэгулярна. І таму мы бачым, што пра пэўныя падзеі яны проста не пішуць, хаця яны хвалююць людзей, а метадычцы сказана, што пра іх пісаць трэба, проста трэба даваць сваю рамачку, сваё
тлумачэнне, што адбылося, а пра пэўныя падзеі яны проста хлусяць. А метадычка не заклікае іх хлусіць, она заклікае іх переключаць увагу і гэтак далей. То бок метадычка зроблена больш разумна, чым тое, што мы назіраем на практыцы. І вось цікава, Ірына, працягнем гэтую тэму, што яны, прапагандысты, спрабуюць іграць, можа быць, на самых сапраўды глыбінных пачуццях народа, такіх як патрыятызм, любоў да сваёй зямлі, да радзімы. І такая ланцужок, да? Калі ты любіш Беларусь, павінен любіць уладу, калі ты за уладу, то павінен быць супраць апазіцыі. Вось гэты ланцужок, па-вашаму, як вы лічыце, што все-таки эфектыўнасць нейкая ёсць у прапаганды, то бок часам спрацоўвае? Часам спрацоўвае, канешне, і гэта на самой справе такі вечныя, нават святыя пачуцці, любоў да радзімы для беларусаў, гэта вельмі характэрна. Але я б яшчэ і сказала, што прапаганда больш гуляе з адмоўнымі эмоцыямі і перш за ўсё са страхам. Вось страх гэта такая таксама галоўная, такая глубінная эмоцыя, бо калі б не было страха, так можа і чалавецтва ўжо б не існавала бы. І што прапаганда гаворыць? Яна гаворыць, вось ёсць наша любімая Беларусь, але яна ў коле ворагаў, з усіх старон гэтыя ворагі, і вось нам трэба, канешне, аб'яднацца вакол нашага лідара, бо інакш нас, значыць, вось гэты варожы калектыўны захад, ён нас раздзярэ на кавалкі, мы там будзем хадзіць пад пугай, у лапцях і гэтак далей. І вось вельмі шмат таго, што робіць прапаганда, яна робіць, мне здаецца, перш за ўсё, менавіта пужаючы людзей. Яна, вось, напрыклад, тая ж самая ядравая зброя. Ведь спачатку беларусы год таму вельмі адмоўна аднесліся да гэтай ідэі. Але прапаганда стала ўвесь час гаварыць, што гэта робіцца для бяспекі, для таго, каб на нас ніхто не напаў, а на нас усе хочуць напасць. І вось менавіта у адносіннях да размяшчэння ядзернай зброі якраз даследаванні паказваюць, на жаль, вось гэтую адмоўную дынаміку. Усё больш людзей згаджаюцца з тым, што гэта, як быццам і прымальна. Зміцер, як, па-вашаму, гэтую логіку ланцужкі гэтай можна разбіваць? Што тут незалежная прэса робіць правільна, а што недапрацоўвае? У дадзеным выпадку незалежная прэса робіць тое, што яна і мусіць рабіць, гэта даваць праўдзівую інфармацыю і інфармацыю правераную з розных бакоў. Безумоўна, працуе ўсё ж такі гэтая схема, што хлусня закінутая ад пачатку, яе прачытаюць, пабачыць там умоўна мільён чалавек, а потым абвяржэнне убачыць это 1000 чалавек і прымуць, але гэта трэба рабіць. І у дадзеным выпадку я просто ведаю па сваіх эфірах, па сваіх стрымах. Я думаю, што ты ведаеш па сваіх эфірах, стрымах таксама, што вельмі шмат беларусаў глядзяць нас з Беларусі. І гэта сведчыць пра тое, што ім патрэбна праўдзівая інфармацыя. Гэта сведчыць пра тое, што яны разумеюць, што ім хлусяць, што імі маніпулююць, што іх спрабуюць некуды скіраваць не ў той бок, куды хацелася б ім. І таму яны шукаюць іншую інфармацыю, іншыя погляды, іншыя меркаванні і ідуць за гэтым да нас, таму што яны разумеюць, што у азаронка праўды не ўбачыш. Вот мы уже перайшлі да іншай, можа быць, больш вострай часткі нашай сённяшняй дыскусіі, калі мы пагаворым пра функцыі і задачы ўласна незалежнай прэсы, ці яна ідэальна іх выконвае, ці не стала яна таксама нейкім інструментам ідэалагічнай вайны, паколькі, трэба прызнаць, ідзе в нашым рэгіёне сапраўдная вайна. І як можна заставацца цалкам нейтральнымі яшчэ на тым фоне, калі все нашы СМІ Беларусі прызнаны экстрэмісткамі, і проста іншы бок сюды не прыйдзе проста па закону. Нават калі б мы маглі запрасіць в эфір там Азарёнка, ён бы не мог бы это, бо яго губазік павінен адразу затрымаць і пасадзіць. У яго ёсць карт-бланш. Ён можа мацюкацца і распальваць варожасць. Не трэба яго запрашаць. Гэта нічога добрага не будзе. Калі яны могуць тэлефанаваць Ціханаўскай, то чаму яны не могуць прыйсці на эфір?
Ну вот вы сказали, не трэба запрещать. Але ну як тады з этими двума бакамі? Я б дакладна бы не спрачалася бы з прапагандыстамі, бо яны як бы гуляюць без правілаў. Прафесійная журналістыка гэта заўсёды празрыстыя правілы гульні. Гэта прафесіяналізм, гэта журналісцкія стандарты. А прапагандысты, ну які ў іх стандарты? Ніякага там этычнага альбо прафесійнага кодекса прапагандыстаў ніколі не было і не будзе. Таму я б дакладна бы не уступала з імі у ніякія спрэчкі, і так я згодна са зміцерам, трэба выконваць прафесійна сваю працу. Незалежныя медыа павінны інфармаваць аўдыторыю, расказваць тое, што адбываецца, паднімаць праблемы, ствараць дыскусіі, а дакладна не займацца контрпрапагандай. Ну вось, добра. Ну вось, напрыклад, пэўны час, ну, скажем, частка там публікі в каментах там да матэрыялаў на YouTube ці нават сацыяльных сетках крытыкавала незалежныя СМІ, што яны занадта, образна кажучы, дапамагалі Ціхановскай. Не крытыкавалі яе, занадта яе аблізвалі, в тым сэнсе, што не было нейкай жорсткай крытыкі. А цяпер уже здаецца наадварот. Часам кажуць, што вы прыхільнікі Ціхановскай кажуць, чаму эта незалежная прэса накінулася на Светлану, што яна, як яна бачыць сваю ролю. Вось як бы вы на это отказали, Змитер? Ведаеце, у мяне была аднойчы такая вельмі смешная сітуацыя, калі у нас ідзе стрым, размова з экспертам, я адначасова спрабую сачыць за каментатарскай, якія каменты ідуць. І адзін за адным стаялі побач, вот адзін за адным. Два каментара. Адзін пісаў, што Лукашук зараз гатовы расцалаваць Ціхановскую ва ўсе месцы, другі адразу пісаў, што «Отстань ты, Лукашук, от этой Светланы, от нашей Светланы Георгиевны, что ты ее топишь постоянно». И тому тут как бы я б не сказал, что есть некая перадузятость. Видите, я пригадываю историю, якая у меня была году 2017, здаецца. Я тэлефанаваў Геннадию Давыдько, и ён пачаў нашу размову с такой фразы: «Я не ведаю, навошта я з вами, Зміцер, размаўляю, бо мы з вами у розных акопах, як чырвонаармеец і салдат вермахта. Ну вы ж разумееце, хто з нас хто». То есть яны былі ўжо тады, на вайне. Период либерализации. На вайне. Да. Мы ніколі, в прынцыпе, на вайне не былі, таму што у нас было нармальны падыход, даць людзям праўдзівую інфармацыю, цікавую інфармацыю, паказаць рэальна тое, што ў свеце, у жыцці грамадства, у жыцці людзей адбываецца. А яны былі заўсёды на вайне. І зараз нешматлікія, асобныя, я не буду называць імёны, людзі, якія таксама з нашага боку, якія журналісты, вядоўцы пэўных там каналаў, якія таксама кажуць, мы разумеем, што зараз вайна, і мы на вайне. І мы мусім паводзіць сябе як на вайне. Яны там заўсёды былі, нават до 22-го года. Можа быць. Я не прыхільнік такой пазіцыі, нават больш скажу, я катэгарычна супраць такой пазіцыі. Можа быць, я, как казаў Паніковскі, чалавек раньшего времени, іншы падыход, але я лічу, што мы не павінны скатывацца да гэтага ўзроўню. Скажите, вас, вот, калі вы бачыце нейкія прыкметы, ну, скажем, актывісткай такой журналісткі у незалежных СМІ, вы лічыце это, дапушчальна, нормально, ці вас это раздражняе, і вы глядзіце нейкі сюжэт, дзе все, скажем, на один бок, дзе загадзя ёсць вядомая схема і падбіраюцца эксперты, якія могуць сказаць только то, што в гэтую схему вкладаецца. Вам такія сюжэты падабаюцца? Глядзіце, я бы разводзіла актывізм і прапаганду. Я б дакладна бы гэта разводзіла, і я згодная з тым, што ніякай контрпрапаганды альбо там прапагандай незалежныя медыа не павінны займацца. Медыа павінны займацца журналістыкай, і гэта і ёсць іх адказ на прапаганду. Вось тут я вельмі катэгарычная. Наконт актывізму я, можа, менш катэгарычная. Мне здаецца, што вельмі складана правесці вось гэтую рысу, якая падзяляе чалавека, асобу як журналіста, і асобу, якая там верыць у нейкія каштоўнасці, бачыць нейкія сацыяльныя праблемы, там бачыць, вось тое, што як бы хвалюе гэтую асобу. Гэта, мне здаецца, падзяліць вельмі складана. І вось я супраць такой штучнай аб'ектыўнасці, калі абавязкова трэба пазваць аднаго чалавека, які будзе крытыкаваць, а другі чалавек толькі будзе хваліць. Мне здаецца, што гэта таксама не зусім верна. А як весці дыскусіі, як знаходзіць ісціну?
калі без вось такіх двух розных падыходаў? Я не думаю, што гэта павінны быць такі ўжо цалкам розныя падыходы. Ну вось зараз мы ж таксама гаворым, штосьці нас аб'ядноўвае, а штосьці мы па-рознаму бачым. І нават і мы на адным баку, але таксама ў нас ёсць рознае. Як, Зміцер, вот вы прыводзілі прыклады людзей на вайне, але можна сказаць, паколькі не я першы это скажу, там часам десятигоддзямі фактычна апошнімі 2 дзесяцігоддзя, можна сказаць, уже як мінімум 10 гадоў крытыкуюць, напрыклад, Хартыю, адно з самых папулярных беларускіх незалежных СМІ, што яно вось в прынцыпе не дае толькі тое, што працуе, скажем, на падрыв рэжыму, то што любая інфармацыя, она толькі тады вартая друкавання на Хартыі, калі она нешта кепскае пра сітуацыю ў Беларусі, пра рэжым. А з іншого боку, там Наталья Радзіна много раз тлумачыла пазіцыю, она лічыць, што это правільна, што в прынцыпе то журналістыка незалежная беларуская павінна рабіць, што змагацца за рэжымам. Што в гэтай логікі, па-вашаму, не так, калі штосьці не так? Слухайте, я абсалютна за тое, каб былі партыйныя медыа, каб былі баявыя лісткі. Але прынамсі, будьце тады шчырыя і кажыце, што мы партыйная медыа, што мы прадстаўляем пазіцыю, умоўна кажучы, там Зенона Пазняка, офіса Ціхановскай, там ці яшчэ каго-небудзь. Баявы лісток, который ставіць перад сабой мэту «бей фашысцкую гадзіну». Ради Бога, все гэта можа быць, але я кажу, да такой вось сапраўднай журналістыкі, я не ведаю, ці можа быць, я тут зараз нацягваю на сябе белае паліто журналісцкае, ці можа яшчэ што-небудзь, але я лічу, што ў дадзеным выпадку, тому што мы ўсё адно нават дзесьці ў сваіх падводках, у сваіх таксама нейкіх словах і выказваннях падчас размовы можам выявіць і сваю пазіцыю, і это нормально. Нават в падборе экспертаў это таксама. Да, і гэта нормально. Таму што сапраўдныя журналісты гэта не стойка для мікрафона. Але ўсё ж такі мы павінны прытрымлівацца магчымасці паказаць сапраўдную пазіцыю і у той бок, і гэты бок, і крытыку, і, можа быць, хвальбу, але я лічу, што яно можа існаваць і тое, і тое, і тое. І давайте, існуе в нашым двубоі таксама такая сталая рубрика, калі удзельнікі дыскусіі задаюць адзін аднаму пытанне, у каго саспела. Ірына, можа, што бы хацелі спытаць у Змітра? Я задам такое складанае пытанне, як бы яно гучаць будзе не складана, але я разумею, што адказ на яго, напэўна, будзе складаны. Чаму бывае так, што ў незалежных медыа нашмат больш Лукашэнкі, чым Ціхановскай і дэмакратычных сіл увогуле? Вот так вот. Вот так вот, да. Ведаеце, неяк... Я пачну, можа быць, здалёк, але... Ёсць у Валерыя Цыпкала пастаянна прэтэнзія да беларускіх медыа, што яны не даюць яму слова, не паказваюць яго кожны рух, кожнае там паглажванне брыва там ці яшчэ што-небудзь. Я запрашаў двубой, ён не прыйшоў. Я адразу сказаў, калі для мяне мне выказвалі гэтая прэтэнзію, той же самы твой любімы эксперт Зміцер Балкунец, я кажу, што журналісты, тлумачу простай мовай, як працуе журналістыка. Журналісты рэагуюць на інфаповад. Калі ёсць інфаповад, то адпаведна і журналісты даюць як мінімум інфармацыю. Хто вызначае, што вось гэта важны інфаповад? Гэта ж вызначае рэдакцыя згодна з рэдакцыйнай палітыкай, фарматам, цікавасцямі мэтавых аўдыторый. Цікавасцю мэтавай аўдыторыі. Гэта даследаванне і я не ведаю, там Еўрарадыё, можа, яно не ў поўнай меры закранае, але яно ёсць, што, скажем, дзейнасць, словы, выказыванне, мемы, вот это абы што, якое вярзе Лукашенко, яно прыцягвае ўвагу аўдыторыі. На гэта клікаюць, і людзі ідуць, чытаюць. І ў адпаведнасці з гэтым ідуць і рэдакцыі пэўныя, калі цалкам, што б ён не сказаў, што б не ляпнуў якую безглуздзіцу, даецца, таму што, вядома, людзі хаця б для таго, каб пасмяяцца, але пойдуць і пачытаюць. На жаль, гэта так і па загалоўках Белсата да любой праграмы, калі вось гэта прозвішча ёсць загалоўку, больш верагоднасці, што оно набярэ дастаткова шмат праглядаў. Зміцер, ваше пытанне Ірыне. Ірына,
Гэта я да вас як да медыаэксперта у дадзеным выпадку, можа быць, вы падкажаце эксперткі. Соры. Колькі ўжо часу з вами вядзем праграму, а вот А все не выхавалася. ўсё яшчэ не перавыхавалі вы мяне. Старыя звычкі. Ну, Пазбаўляцца іх трэба, да. Да, ну мы вот я ўжо тут Паніковскага узгадаваў, так. Да. Было гэта раней, Віталь не дасць схлусіць, і яно праяўляецца зараз, прыйшла новая хваля, так бы мовіць, лідараў дэмакратычных сілаў, для якіх гэта нешта такое, вот яны знайшлі чарговае вынаходніцтва, як трэба сябе паводзіць у дачыненні да беларускіх медыа незалежных, і кажуць, беларускія медыа павінны быць на нашым баку, раз, павінны асвятляць усё, што б мы не рабілі, і яны павінны працаваць на тое, ну вот у дадзеным выпадку яны павінны працаваць, тут все кінуць, Лукашенко ў тым ліку, і працаваць толькі на асвятленне выбарчай кампаніі ў каардынацыйную раду. Яны павінны, не дай Бог, я звяртаюся, цытую зараз, я звяртаюся да ўсіх галоўных рэдактароў нашых незалежных буйных медыа. Хто бачыў, той зразумее, пра каго я гавару, але вот ваше стаўленне, вот гэта нармальна? Не, гэта ненармальна адназначна. Мне таксама гэта вельмі не падабаецца. Безумоўна, журналісты, журналісткі патрабуюць да сябе павагі. Гэта, ну як бы гэта... Ну, само сабой разумеецца, гэта нават не трэба гаварыць. Але можа гэта вось нейкая такая савецкая традыцыя, калі вось сродкі масавай інфармацыі, гэта там калектыўны прапагандыст, калектыўны агітатар. Да, вось гэта менавіта сродак, які, значыць, вось тыя, у каго ёсць палітычны капітал, значыць, вось яны мусяць выкарыстоўваць. Ну, канешне, трэба ад гэтага пазбаўляцца і, ну, будзем рабіць усё. Ну, я буду сярод студэнтаў рабіць усё, каб сфармаваць у іх павагу да сродкаў масавай інфармацыі, да працы журналістаў. Лена, калі мы на заканчэнне у нас не шмат вернемся на нашых любімых прапагандыстаў, мне хацела задаць пытанне, якое яшчэ не задаў. Вы лічыце, яны сваёй дзейнасцю ўсё шырокамаштабнай, яны несуць юрыдычную адказнасць? Мы ведаем тыя знакамітыя выпадкі і, ну, перш за ўсё, самыя класічныя з фашысцкай Нямецчынай, калі таксама на Нюрнбергу былі і прапагандысты, скажем так. Нашы прапагандысты, яны проста несуць маральную адказнасць ці, па-вашаму, крымінальна-юрыдычную за сваю дзейнасць? Я не юрыстка, мне складана адказаць на гэтае пытанне. Я б яшчэ прывяла прыклад вось генацыду ў Руандзе, і гэтага радуе «Тысяча холмоў». Там было вельмі проста даказаць, што людзі рабілі генацыд менавіта пад уплывам гэтых радыёперадач. Там была такая фізічная, ну, вось такія фізічныя гэтыя горы, і, ну, проста было даказаць, што вось людзі на самой справе ўзялі палкі і пайшлі біць сваіх суседзяў, бо яны паслухалі прапагандыстаў. Я не ўпэўнена, што зараз у Беларусі гэта можна будзе даказаць, што вось ёсць такія доказы. Але, безумоўна, тыя матэрыялы, якія гэтыя прапагандысты, як бы, вось яны ў свабодным доступе, прапагандысты не саромеюцца ўсяго гэтага, там іх імёны, іх прозвішчы, гэта ўсё збіраецца, і я спадзяюся, што, можа, не ў поўным аб'ёме, але хаця б часткова яны будуць несці і юрыдычную адказнасць. Ну, вельмі коротка, в свабоднай Беларусі павінен быць суд над імі, над самымі яркімі? Безумоўна, безумоўна, і гэта павінна вайсці ў падручнікі так, як не трэба ніколі ў жыцці рабіць. Дзякуй. Зараз па 30 секунд на завяршэнне, можа быць, што вы не паспелі сказаць ці падсумаваць вынікі нашай дыскусіі. Дмітрий. Ну, я хацеў бы звярнуцца проста да гледачоў і слухачоў, чытачоў незалежных медыа. Зараз нават не прапаганда, а менавіта гэтыя так званыя сілавыя структуры робяць усё, каб запалохаць людзей, каб яны пад страхам пераследу адпісваліся, не чыталі, не бачылі. І так, пераслед сапраўды ёсць. Небяспека сапраўды ёсць. І таму я заўсёды ў сваіх эфірах заклікаю, калі для вас гэта небяспечна, не падпісвайцеся. Ні на YouTube-канал Еўрарадыё, ні на Белсат, ні на ўсе астатнія медыа, але абавязкова чытайце без падпіскі. Прыходзьце, глядзіце, разумейце, параўноўвайце і ведайце, што мы для вас нясем усю магчымую праўдзівую інфармацыю. Дякую. Дмітрий, пакінем 20 секунд Ірине.
мы гаварылі пра тое, што трэба супрацьстаяць прапагандзе. Прапаганда можа быць прывабнай, і яна можа рабіць такую карціну свету, у якую хочацца паверыць. Але гэта падман, гэта маніпуляцыя, таму, калі ласка, займайцеся прафілактыкай. Чытайце якасныя незалежныя медыа, займайцеся медыа-пісьменнасцю і нават інфармацыйнай гігіенай. Не глядзіце азаронка. Пролетели 40 хвілін нашай праграмы двубоя, в якім, спадзяюся, мы трошки наблизіліся да ісціны разумення сітуацыі. Чыя пазіцыя падалася вам больш пераканаўшай, глядзіце нашу праграму ў любы час на YouTube, дасылайце там свае ацэнкі і каментары, вядома, калі гэта для вас бяспечна. Перадачу правёў Віталь Цыганкоў, заставайцеся з Белсатам.